кардыёграфы, інтэрактыўнае кіраванне фермай, 3D-карта Гомеля. На трохдзённы хакатон у тэхнапарк сабраліся людзі з мегаідэямі. Такі форум праводзіць упершыню. Ідэя ў тым, каб аўтары цікавых бізнес-ідэй і праектаў змаглі праверыць іх жыццяздольнасць на своеасаблівым экзамене ў экспертаў. Хакатон склаўся з работы амаль полутора десяткаў каманд, прычым некаторыя сфарміраваліся тут жа падчас форуму. Сярод удзельнікаў можна ўбачыць як школьнікаў і студэнтаў, так і вопытных прадпрымальнікаў і вынаходнікаў, якія дэманстравалі свае новыя ідэі. Большасць так ці інакш тычыліся сферы IT. Напрыклад, гэта стварэнне медыцынскай тэхнікі, мабільных дадаткаў, праграм, якія дапамогуць вызначыцца з будучай прафесіяй альбо віртуальна падарожнічаць па вуліцах Гомеля. Кожны ўдзельнік прыйшоў на хакатон з пэўнай мэтай. Адным патрэбна меркаванне прафесіяналаў наконт сваёй ідэі, іншым трэба знайсці аднадумцаў для рэалізацыі праекта. Не на апошнім месцы і пошук інвестараў. 48 гадзін каманды будуць працаваць над сваімі ідэямі, а заўтра прэзентуюць экспертнаму журы прататып праекта. Цель такая долгосрочная или стратегическая – это вот создать технопарки, площадку коммуникации между креативными людьми, представителями деловой среды, для того, чтобы эти идеи воплощались в жизнь. Будем это проводить в формате и хакатонов, и диалоговых площадков. Вот мы под таким слоганом «Гомелектив» активируй Гомель. То есть вот у нас планы именно в этом – создать здесь такую коммуникационную среду для самореализации наших гомельчан. Інтэрв'ю з удзельнікамі хакатона, а таксама вынікі правядзення форуму глядзіце ў выпусках навінаў у панядзелак.